Ах ты мой мілы Сартр. Не самая дурная баба, а галоўнае, заўсёды ведала, чаго хацела. А мышка до конца заставалася аптымісткай. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, сябры! З вами Марина Козлоўская, выкладчыца літаратуры. І паэтка і арт-менеджерка Дар'я Белькевіч. Сёння наш выпуск прысвечаны Васілю Быкаву. Будзе загонна. Мы пачнем з жураўлінага крыку? Ну, лагічна, бо знаёмства людзей у школе з творчасцю Васіля Быкава такое больш-менш свядомае адбываецца ў 8 класе з жураўлінага крыку. Дарэчы, хоць у школе штосьці яшчэ праходзіць, але вось у мяне ў памяці са школьнай праграмы, менавіта з Быкава, застаўся жураўліны крык. То бок я яго плюс-мінус памятала, што там адбываецца, чым прыкладна скончыцца, хаця некаторыя моманты, тыпу як памёр Аўсеяў, я забыла, і для мяне гэта было такім А чым цябе так зачапіў жураўліны крык? Там паказаныя такія розныя лёсы, якія, хаця я зараз думаю, і гэта можна сказаць пра любы твор Васіля Быкава, што паказаны розныя лёсы вельмі розных людзей, якія сканчваюцца амаль што аднолькава, там без нейкіх выключэнняў збольшага. Цікава, што жураўліны крык – гэта тэкст, якім Васіль Быкаў прыходзіць у літаратуру. Па сутнасці, былі публікацыі ранейшыя, друкаваліся нейкія апавяданні. Цікава, што ён дэбютаваў у часопісе «Вожык». Мне здаецца, што нічога менш сумяшчальнага, чым часопіс «Вожык» і творчасць Васіля Быкава, часопіс, дарэчы, сатырычны, так? Гумарыстычны часопіс. Ну, немагчыма сабе ўявіць, але так было. Але вот разуменне таго, што ў літаратуры з'явіўся значны пісьменнік, прыходзіць менавіта, калі друкуецца жураўліны крык. Быкаў вельмі сталы дэбютант, бо яму на той момант 35. І гэты 35гадовы дэбютант пачынае з часопіса «Маладосць», дзе наўрад ці ён сябе адчуваў арганічна. Слухай, так а чаму ён так позна пачаў пісаць? Ну, бо спачатку зразумела, што ладную частку яго жыцця дабрала вялікая чынная, у якой ён апынуўся у 17гадовым узросце і з якой са свайго досведу ён прыносіць у літаратуру сюжэты. Бо шмат якія яго аповесці былі натхнёныя тымі перыпетыямі, якія ён назіраў, альбо якія адбываліся непасрэдна з ім, бо, скажам, тэкст «Мёртвым не баліць», напэўна, тэкст, які найбольш пацярпеў ад цэнзуры і за які Быкаў найбольш атрымаў па галаве, ён быў наўпрост аўтабіяграфічным. То бок ён, Быкаў, распавядае гісторыю свайго ранення і сваіх стасункаў з арганізацыяй, якая на той момант называлася «Смерч», «Смерць шпіёнам». А пасля ваеннае жыццё нармальнае, калі ён быў дэмабілізаваны, для яго вельмі хутка скончылася. Калі другая сусветная перарасла ў халодную вайну і аказалася, што салдаты патрэбныя значна больш, чымся простыя, смяротныя, мірныя людзі, Быкаў быў прызваны в армію. Гэта мала хто ведае, што 6 год свайго жыцця, з 49 па 55 год, Быкаў правёў на далёкім усходзе. Пра гэты час у сваім жыцці ён згадвае ў сваёй аўтабіяграфіі, у апошняй сваёй кнізе, якая называецца «Доўгая дарога дадому». Піша нешта кшталту: «Далёкаўсходні адрэзак майго жыцця застаўся ў памяці як штось звыродлівае, маларэальнае, парадаксальнае». Звычайна там салдацікі з еўрапейскай часткі Савецкага Саюза проста праз невыносныя абсалютна ўмовы жыцця і побыту заканчвалі жыццё самагубствам. Ён напісвае там цэлыя салдацкія могілкі, людзей, якія страляліся, бо яны не маглі там знаходзіцца. І ў гэтых умовах на далёкім усходзе ён спрабаваў пісаць. І для таго, каб надрукаваць свае апавяданні, ён мусіў атрымаць нейкі фідбэк ад сталых майстраў. Для Быкава гэтым майстрам стаў старшыня, напэўна, на той момант Саюза пісьменнікаў Міхась Ланькоў, які так падрабязна і цудоўна
разабраў апавяданне яму дасланае, што, як напісаў Васіль Быкаў, жаданне пісаць знікла на некалькі год. І ўласна ён прыходзіць у літаратуру толькі калі вяртаецца ў Беларусь з вялікімі высілкамі і парывае свае адносіны з войскам. Зрабіць гэта было вельмі складана, таму што ён вельмі добра страляў. Вайна яго навучыла вельмі добра страляць. Слухай, я чытала нейкую гісторыю пра тое, што тыпу яго зноў хацелі там пераводзіць ці ў ракетчыкі, ці карацей, каб ён працягнуў сваю службу, і ён выпадкова паскардзіўся нейкаму журналісту, і той яго запытаў, ці ёсць у вас сваякі за мяжой. Ён сказаў, няма. А тыя, хто там знік без вестак ці там загінуў, але, можа быць, іх лічаць зніклымі без вестак. І ён узгадаў, Быкаў, што ў яго ёсць нейкі там стрыечны брат, вось у такім статусе. І калі ён там праходзіў ці сумоўе, ці нейкія анкеты запаўняў, да, то ён упісаў яго, і так яго не ўзялі. Ну так, яму ўдалося саскочыць з арміі толькі праз згадку вось гэтых родзічаў за мяжой, бо да гэтага ён быў абсалютна годны да службы і мусіў выконваць свой мужчынскі абавязак, а ў выніку аказалася, што можна. Да, то бок ён назваў гэтага брата, які загінуў, што ён быццам бы жыве за мяжой. Ну так, і гэта адкрыла дарогу пісьменніку Васілю Быку. Нарэшце. Атрымліваецца, што яму дапамог мёртвы. Цікава. Быкаў піша пра мёртвых, і яму вось у гэтым быццам бы дапамог мёртвы сваяк. Ну, все-таки піша пра жывых і для жывых, бо я паўтару свой тэзіс, што гэта ваенная літаратура, Быкаў, напэўна, самы вядомы ў свеце. Увогуле беларускі пісьменнік не выпадкова. Мы знаёмыя людзям з-за мяжы менавіта як ахвяры вайны. Дзіўным чынам так атрымалася. Ён стварыў гэтую псіхатэрапеўтычную літаратуру, каб людзі маглі нейкім чынам асэнсаваць, прыняць, пражыць гэтыя свае ваенныя траўмы. Ведаеш, вось нягледзячы на гэты факт, што Быкаў ваенны пісьменнік, мне здаецца, вельмі шмат усяго іншага расказвае Быкаў, нейкія іншыя вярэды, праблемы, падымае пытанні, на якія, можа, ён сам сабе не мог адказаць. Напрыклад, вось у журавліным крыку пра мастацтва. То бок, ці ёсць увогуле сэнс у мастацтва, у культуры, калі ідзе вайна, калі яна пачынаецца. Мастацтва, культура, ну і ў тым ліку адукацыя, яны павінны ўзрошчваць у людзях светлае, добрае, а атрымліваецца, што культура ёсць, але войны ўсё яшчэ працягваюцца. І вось мне падаецца, ён гэтыя ўсе разважанні падае з вуснаў ці проста з думак галавы Фішера, які па сюжэце мастацтвазнаўца. І мяне гэта вельмі зачапіла ў гэтым. І я вот некалькі разоў перачытвала яго роздумы і для сябе насамрэч не змагла адказаць на пытанне, ці змяняе штосьці мастацтва, ці змяняе штосьці культура, калі войны ўсё яшчэ працягваюцца. Яно нібыта павінна чалавечваць і спыняць, але Быкаў паказвае у шмат якіх сваіх тэкстах, як вось гэтая тоненькая наслоечка культуры з чалавека злятае вельмі хутка. Калі ён апынаецца ў памежнай сітуацыі, калі ён апынаецца ў экстрэмальных умовах. Што цікава з журавліным крыкам, што ўжо там пачынае фарміравацца пэўная такая быкаўская мадэль, схема. У кожнага пісьменніка яна ёсць, так ці інакш, да? І у нейкі момант атрымліваецца, што пісьменнік пачынае паўтараць сам сябе. Мы бачылі гэта ў Чорнага, у яго ваенных раманах, дзе ўсё пераплетаюцца, да? Дзе незразумела, у які момант ты выйшаў з млечнага шляху, каб апынуцца ў пошуках будучыні. У Быкава была такая мадэль, і мы яе ўжо можам для сябе знайсці, сфармуляваць у журавліным крыку. От ён бярэ некалькі герояў, максімальна змяншае час, і звычайна гэта нейкія суткі, якія дадзены ягоным героям. Звычайна героі не рухаюцца, у іх ёсць гэта нейкае месца зафіксаванае. Сітуацыя, якая прымушае іх рабіць выбар. Зразумела, што ў вайсковай сітуацыі, у сітуацыі вайны гэта выбар паміж жыццём і смерцю. І адначасна ён пашырае мастацкую прастору, ён нам тлумачыць, чаму той ці іншы герой робіць той ці іншы выбар, чаму ёсць выбар глечыка і ёсць выбар пшанічнага,
праз успаміны, праз рэтраспекцыю, праз тое, што разважаючы з нагоды гэтага выбару героі ўзгадваюць сваё мінулае, і такім чынам гэты выбар нам становіцца больш ці менш зразумелым. Гэта стандартная мадэль быкаўскай аповесці, якая ўпершыню нам выходзіць на свет менавіта у аповесці «Жураўліны крык». Вось, дарэчы, ты згадала гісторыю пшанічнага, і я вось з успамінаў школьных, як я чытала «Жураўліны крык», увогуле я не памятала. Памятала, што ён там кепска зрабіў штосьці. І вось зараз перачытала, і мне, шчыра кажучы, так стала крыўдна за яго. Да, ён паступіў кепска, ён кінуў сяброў, ён быў вартавы, ён атрымаў ўсё роўна сваю кару, але у мяне ўзнікла такая думка, што на той момант савецкае грамадства, савецкая сістэма сама выціскае людзей, якія нармальныя людзі, адэкватныя, якіх ёсць там амбіцыі, мэты, і робіць іх жыццё невыносным, і робіць з нармальных людзей пачвар. То бок сама сістэма вырошчвае пачвар, якія пасля робяць такія рэчы. І для мяне гэта таксама быў такі матыў, нягледзячы на ўсё ваеннае, вельмі важна Быкаву, напэўна, было паказаць нейкі адваротны бок савецкай улады, там, без гераізма, без усяго гэтага пылу. Это вельмі цікава, што я не буду казаць за ўсю беларускую літаратуру, хаця ёсць набор тэкстаў, які можа пацвердзіць гэтую думку, гэты тэзіс. Вельмі цікава, што ў беларускай ваеннай літаратуры вельмі мала і вельмі рэдка прапісваюцца вобразы немцаў. Звычайна гэта такі вораг, які ёсць, але яго нібыта і няма. Бо у фокусе літаратурным знаходзяцца катэгорыя сваіх, якія перасталі быць сваімі. Да? Вот гэта вельмі добра апісана ў знаку бяды, дзе Сцепаніда глядзіць на гужа з каландзёнкам і разумее, што іх трэба баяцца. Гэта людзі са зброяй, якія прыйшлі да мяне дадому, але я памятаю іх з дзяцінства, я не магу іх баяцца, бо яны свае. І літаратура разбіралася з гэтымі сваімі. Што важна разумець адносна Быкава, што ён дэбютуе у нібыта ў часы адлігі, але паколькі мы такія тармазнутыя трошкі, адліга да нас прыйшла, калі яна ўжо скончылася ў іншых месцах. І гэта познясталінскія часы. Часы адпрацаванай выразна цэнзуры. Часы, калі не тое, што ўсталяваўся метад сацыялізму, які спрашчаў, зводзіў чалавека да функцыі, да схемы, які будаваў сістэму герояў, дзелячы іх на добрых і кепскіх. Быкаў прыходзіць у літаратуру складаным. І самае каштоўнае, што ёсць для мяне ў ягоных тэкстах, вось гэта разуменне і паказ чалавека як сістэмы вельмі складана арганізаванай, да якой немагчыма падыходзіць з цыркулем і меряць, на колькі там у цябе працэнтаў дабра ўнутры ў цябе ёсць. Паказваць вельмі складаны ўнутраны свет і складаную матывацыю людзей, якія кіруюцца сваім жыццёвым досведам, калі робяць выбар у экстрэмальнай сітуацыі. Выбар пшанічнага можа быць зразумелым нам сёння. Бо часта гэта выбар проста чалавечае, проста чалавечае. Выбар, які кіруецца інстынктам самазахавання. Здавалі ж яны нарматывы па стральбе, улічваючы, што страляў ён 43-го года ці 42-го. І ад гэтага залежала яго жыццё, бо ён быў камандзірам гарматы, па сутнасці. І это вельмі цікава адгукаецца ў Сотнікаве, бо Быкаў быў паранены ў нагу, і Сотнікаў там паранены ў нагу. Там вельмі такі натуральныя сцэны, добра выпісаныя адносна таго, як там Сотнікаў разварачвае гэтую гармату для таго, каб пацэліць у гэты танк. Вот Зміцер Бугаёў, калі чытаў у нас лекцыі на філфаку пра літаратуру, нам распавядаў, ён крытыкаваў Чорнага за тое, што той кепска апісвае ўсе гэтыя штукі. Ён не ведаў, як падбіць. Там ёсць у пошуках будучыні гэтая сцэна, калі Лізавета кідае там гэтую гранату і ўзрывае танк. І з пазіцыі чалавека, які прайшоў вайну, гэта выглядала, мякка кажучы, смешна тое, што як сабе гэта ўяўляў Чорны, бо для яго гэта была сцэна такая гіпатэтычная. Ён яе проста прыдумаў,
ён не бачыў гэтай натуры, ён у гэтым ніколі не ўдзельнічаў. Быкаў ва ўсім гэтым удзельнічаў, і таму ён вельмі такі натуралістычны, рэалістычны у тым, што ён робіць. Пытанне проста, каго з герояў ён надзяляе, якога з герояў ён надзяляе нейкімі адзнакамі свайго ўласнага ваеннага досведу. Калі вяртацца да тэмы там крытыкі і гэтак далей, мне здаецца, што вельмі многае з Быкава, з яго светапогляду, а гэта наўпрост чалавек трагічнага светапогляду. Гэта вельмі добра відаць па яго фотаздымках. Да? Редка можна знайсці фотаздымкі Васіля Быкава, дзе ён усміхаецца, дзе ён расслаблены. Гэта заўсёды быў чалавек сканцэнтраваны. Вот ёсць у беларускай мове такое слово ваўкаваты, да? Вот Мележа Васіля так апісваюць. Вот мне здаецца, што гэта слово ў дачыненні да Быкава, яно мае права на існаванне, яно яму адпавядае. То бок гэта быў чалавек досыць закрыты ад свету. І ўвесь гэты светапогляд тлумачыцца не толькі ваенным досведам. Хаця вот для разумення Быкава трэба сабе ўяўляць, што ён чалавек, які ў 17гадовым узросце правёў ноч у камеры смяротнікаў і якога вывелі на расстрэл. То бок у яго быў гэты жахлівы экзістэнцыйны досвед, які не мусіць перажываць чалавек, асаблівы чалавек у такім юным узросце. У аўтабіяграфіях «Доўгай дарозе дадому» ён гэта тлумачыць, калі ўзгадвае пра сваё дзяцінства. Узгадвае гэты голад, узгадвае, як у вёсцы пачалася калектывізацыя, як прыйшлі вось гэтыя таварышы з наганамі і ўсё пазабіралі. Узгадвае, што хадзіў у школу у кашулі сшытай з 3 жаночых хустак, якія мама купіла за яйкі. Гэта для хлопчыка было такое досыць вялікай абразай, але тым не менш. Што першыя гамашы яму купіў дырэктар школы, якога арыштавалі па даносе вучняў, які знік без следу. Узгадвае, што не было чаго есці, што да Вялікадня канчаліся хлеб і бульба, пачыналася пара траўнікаў, жахлівых коржыкаў з лебяды і крапівы. І адзіным адказам беларускага сялянства на гэта было маўчанне. Ён напісвае гэтую сцэну, калі вот яны прыйшлі, ён прачынаецца з моманту, калі маці плача, а маці ніколі не плакала. І маці не адказвае, што адбылося, а бацька маўчыць. І ён, як і дзіця, думае, што бацька маўчыць, таму што ты там недзе накасячыў, ну чаму па-іншаму. І крыўдуеш на бацьку за гэта, бо ты за сабой не ведаеш віны, але проста сялянам не стала як жыць. І гэта дзяцінства, дзе няма як жыць, дзе ты не можаш хадзіць в школу, таму што ў цябе няма ў чым, дзе з 12 двароў у тваёй вёсцы за 30 знікае палова і ніхто не вярнуўся. І прычым апісвае гэта такімі забаўнымі дзіцячымі вачыма. Ён апісвае момант, калі пачаліся раскулачванні, яго сябра не прыйшоў у школу, ён пабег гэтага сябра праведаць, а там ужо грузяць. Да, грузяць гэтае майно на фурманкі, і сябра яму хваліцца: мы цягніком паедзем, ага, бо ён ніколі гэтага ў жыцці не перажываў. І Быкаў думае, чаго ж майго бацьку не раскулачылі, я таксама цягніком паехаў, вот бы пракаціўся б хоць. І вось гэты досвед жахлівы, да, ваенны, зрэшты, як і пасля ваенны, бо калі ён дэмабілізаваўся з войска і хацеў вярнуцца дадому, бацька яму сказаў: не вяртайся, тут няма чаго есці, ты тут памрэш з голаду, табе няма чаго тут рабіць. Ён тлумачыць і стаўленне Быкава да той сістэмы, якая для сваіх грамадзян прыдумала гэтае галоднае існаванне. Героі Быкава, героі-выжывальшчыкі, правда, яны нейкім чынам умеюць выжываць, але ў іх не было ніколі магчымасці паспрабаваць, як это вот без выжывання, як можна проста жыць. Ну так, вось якраз у знаку бяды, вось то, што ты расказваеш пра супы там на лебядзе, на крапіве, это несмачныя жудасныя коржыкі, гэта ўсё было таксама ў знаку бяды, і сцэна з раскулачваннем таксама вельмі пранізліва, вельмі падрабязна, дэталізавана прапісана з-за таго, што ён гэта ўсё бачыў. Там адбываецца ў ім вельмі цікавы паварот. Я для сябе не да канца магу вызначыцца, што на гэты, якія знешнія фактары на гэты паварот паўплывалі, бо Быкаў пачынае як, ну скажу, непапулярную штуку, але як савецкі пісьменнік. У ракурсе яго ўвагі, у фокусе яго ўвагі савецкі чалавек. У яго ваенныя тэксты — гэта тэксты, якія нам тлумачаць свядомасць савецкага чырвонага чалавека. Яго героі
чырвоныя людзі. Там мала адзнак нацыянальных. Нават калі яны ўзгадваюцца, то гэта нейкія там тапонімы, да? Мы ведаем, допустим, што Глечык там з Віцебска недзе быў. Але гэта ніяк не тлумачыць нам яго ментальнасць, не тлумачыць нам спецыфіку яго мыслення. Гэта было неважна. Быкаў разбіраецца з такім чалавечым досведам. Ён як чорны у млечным шляху гэта робіць. Да? Яго цікавіць чалавек, як ён гэта фармулюе ў дачыненні да Сотнікава. Чалавек перад тварам бесчалавечных абставінаў, да? На што ён здатны, калі магчымасці выжыць вычарпанае все. А пасля 80-х адбываецца такі вялікі нацыянальны паварот, і Быкаў становіцца выразным нацыянальным пісьменнікам, што яму дазваляе вярнуцца да нацыянальнага вёска і яго дзяцінства. Для мяне гэтым такім паваротным момантам робіцца знак бяды акурат. Ён піша знак бяды, і гэта ўжо выразна нацыянальны тэкст. І далей у фокусе ягонай увагі апынаюцца не чырвоныя людзі, а трагедыя беларусаў і Беларусі, і беларускага сялянства. Бо там жа будзе напісана аблава, і жоўты пясочак, і гэтак далей. І надалей Быкаў будзе, яго функцыя ў літаратуры, ён чалавек такі, ён хірург, мне здаецца. Ён чалавек, які ўскрывае гнайнікі. І гэта функцыя надзвычайна неўдзячная. Але ён разумее, што мы мусім адрэфлексіраваць тое, што з намі адбылося. І па сутнасці ёсць досыць паказальныя прыклады ў гэтым. Ёсць трагедыя другой сусветнай, у якой лянівы толькі не патаптаўся, бо гэта дастаткова кан'юнктурная тэма з аднаго боку, з іншага боку паваеннае пакаленне пісьменнікаў, яны ўсе былі ўдзельнікамі вайны, гэта быў іх асабісты досвед. І там все зразумела нібыта, да? Прыйшлі немцы, яны забівалі нашых, тут былі подзвігі, і пра гэта трэба пісаць і гэтак далей. Але па-за фокусам увагі засталася яшчэ больш страшная гісторыя, калі не чужыя прыйшлі, калі прыйшлі свае, вось гэтыя 30-е, якія сталі для нас такой трансгенерацыйнай траўмай. Адтуль многа ўсяго ў нас. Маўчы, не высоўвайся, ніхто не пытаецца твайго меркавання. Лепш быць бедным, каб у цябе нічога не было. Да? Лепш, каб девіз пражыць сваё жыццё так, каб пра цябе ніхто нічога не даведаўся, каб не заўважылі, што ты ўвогуле існаваў. І пры гэтым гэтая скалечанасць псіхікі і тое, што з намі адбылося ў 30-е, засталося па-за ўвагай. Да? Пра гэта нельга казаць. І Быкаў у момант гэтага свайго павароту паслядоўна пачынае паглыбляцца ў гэтую тэму і яе адрэфлексоўваць, што надзвычайна важна, бо з навуковай пазіцыі там вельмі мала зроблена. А літаратура хаця б паспрабавала з гэтым гнайніком глобальным нешта зрабіць. Я б яшчэ хацела параўнаць Быкава з мастаком, хаця ён крыху і маляваў, у літаратуры у тым плане, што вось ён ставіў гэта чорнае, белае, і пасярэдзіне кнігі у яго заўжды это шэрае. Шэрае, 50 адценняў шэрага. І у тым плане, што параўнанні з нейкімі іншымі творамі, больш, напэўна, хрэстаматыйнымі, якія там атрымлівалі ўзнагароды у Савецкім Саюзе, Быкаў паказваў штосьці добрае ў немцах, напрыклад. Да, вось герой у знаку бяды Карла, які... Адзіны, у якога ёсць імя там. Так, які повар, і як ён ім спрабаваў дапамагчы Сцепанідзе і Петраку, калі немцы загадалі ім памыць падлогу. Яны прынеслі ваду халодную, студзёную, а ён ім са сваёй гэтай палявой кухні прынёс цёплай. І зрабіў гэта так незмушана, хаця ўсё роўна там яго начальнік пасля гэтую ваду выліў, але вось гэты такі ўчынак, і ты як бы ўжо і не можаш да гэтага персанажа кепска ставіцца, ці калі ён спрабаваў іх накарміць, іх жа каровай, але ён спрабаваў даць ім паесці Сцепанідзе і Петраку. І пры гэтым Быкаў паказвае, якімі былі паліцаі, якія былі свае, і нават паказвае герояў Сцепаніду і Петрака таксама не зусім у добрым свеце, як мне падаецца, хаця, канешне, яны там станоўчыя героі, калі яны згадзіліся на 2 дзесяціны
калі пана Ехімоўскага раскулачылі, на якога яны працавалі, і як яны радаваліся, а у яго ж гэта забралі, і яны там з гэтым чалавекам доўга на яго працавалі, у іх былі добрыя стасункі. І вось вся гэта сітуацыя, гэта такое ўсё неадназначнае. І я вось калі чытала, спрабавала зразумець усіх, то бок з кропкі гледжання гэтага Ехімоўскага, гэта кепска, яны ўзялі гэтую зямлю, там гэта яго зямля, але ў яго многа, але ёсць бедныя людзі. І калі б яны не ўзялі, хтосьці іншы ўзяў, іх бы нічога не было, яны ўзялі таму што давалі. І вот ён так наслаивае ўсе гэтыя. Вось для мяне гэта як на карціне слаі фарбы. Ён наслаивае, і ты просто вось не можаш да канца вызначыцца, як і ў жыцці это бывае. То бок гэта вельмі падрабязнае адлюстраванне жыцця. Ці станоўчы на 100% гэты персанаж, ці ён наадварот злы на 100%. І у гэтым, мне падаецца, вялікае майстэрства, вялікі талент Быкова. І тое, чым ён выбешваў цэнзуру бясконца. Бо ён выломваўся з той прыўкраснай, структураванай сістэмы, якая на той момант склалася. Дзе чалавек не меў права на гэтую шматвымяровасць. Да? Быкаў нам увесь час прыводзіць у літаратуру гэтыя 3D-фігуры, які па-рознаму, яны не плоскія. І жахлівае спалучэнне, але тым не менш у ягоных тэкстах все не так адназначна, як і ў жыцці. Больш за тое, ён пакідае права сваім чытачам з гэтай нагоды разважаць. У той час, як сістэма сацыялізму была сістэмай закрытай, якая павінна была навучаць дзейнасці, і дзе гэтыя маральныя акцэнты мусілі быць апрыёры расстаўленыя аўтарам, праз тое, як вырашаецца канфлікт, вакол якога будуецца тэкст, да? Як расстаўлены гэтыя акцэнты. Быкаў увесь час нам паказвае, што жыццё больш складанае, чым яно ёсць, чым яно паказана ў літаратуры. Тут вельмі цікавая гісторыя, звязаная з аповесцю Сотнікаў. Можа быць, пачнём пра яе. Сама па сабе гісторыя публікацыі гэтага тэксту нам паказвае, у якой атмасферы, у якой прасторы Быкаў як пісьменнік мусіў функцыянаваць. Гэта тэкст 70-го года, то бок тэкст ужо эпохі застою, да, калі пасля перыпетый адлігі ўсё вярнулася ў тое рэчышча зададзенае і ў тыя пратарнаваныя шляхі, да, з 30-х гадоў. Уласна, вельмі цікавы неймінг гэтага тэксту, бо вот калі бачыш на вокладцы назву Сотнікаў, пра што думаеш? Напэўна, пра тое, што, можа быць, гэта гісторыя аднаго чалавека канкрэтнага, але яна можа быць распаўсюджана на сотні такіх людзей. Вось штосьці такое мне прыходзіць у галаву. І гэта гісторыя аднаго чалавека, гэта адзін чалавек, ён галоўны герой гэтага тэксту. Праўда? Але пры гэтым быкаўскі тэкст будуецца дзіўным чынам, бо гэта паралельная гісторыя двух герояў, прычым гэтыя героі выступаюць як такія двайнікі. Да? Яны ў адным і тым жа ўзросце, у адным і тым жа зараз статусе, ідуць на адно і тое ж заданне, і яны займаюць роўнае месца у тэксце. Чаму тады Сотнікаў? У Быкава першапачаткова былі розныя меркаванні, як назваць гэты тэкст. Адным з варыянтаў было двое ўначы, і гэтае двое нам гаворыць пра тое, што гэтых герояў двое. Ну, альбо ліквідацыя, у выніку гэты тэкст быў перавыдадзены Глебам Лабадзенкам менавіта пад такой назвай, якая найбольш адпавядае, напэўна, зместу гэтага тэксту. Але апрача гэтага ў аўтара былі такія версіі, як «Пяты пад шыбеніцай», «Пяты лішні», і гэта мяняе акцэнты і робіць галоўным героем гэтага тэксту Рыбака, а не Сотнікава. Узнікае рэзоннае пытанне, адкуль Сотнік? У Быкава ў 60-е быў такі шлях публікацыі. Спачатку яго публікавалі ў Маскве, і калі гэты тэкст выходзіў у часопіснай публікацыі ў Маскве, у яго з'яўляўся шанец быць надрукаваным у Мінску, бо Масква чіпа адобрыла ўсё, можна такое друкаваць. І часопісам, які адыграў вельмі важную ролю у жыцці Быкава і які за тэксты Быкава адгрэб не адзін раз, быў часопіс «Новы мір» пад кіраўніцтвам Александра Твардоўскага. І, уласна, Сотнікаў,
як станоўчы герой, і гэта навязаная дастаткова расстаноўка акцэнтаў, бо можа быць у Быкава ў тэксце не да канца зразумела, наколькі Сотнікаў герой станоўчы. Яна з'яўляецца ў гэтым тэксце дзякуючы Твардоўскаму, бо ён так называе гэты тэкст, проста каб яго лягчэй было надрукаваць. У часы сацыялізму увогуле было не тое, што забаронена, але не надта добра называць тэксты імёнамі людзей. Бо это ж індывідуальнасць, какие-то там асобы, лепш на гэта не зважаць, і з'яўляюцца раманы такія калектывісцкія, дзе браты і сёстры, да, мужыкі і бабы, вот такога кшталту. Але калі ты ўжо нехарошы пісьменнік вырашыў, што ты маеш права на такі неймінг, на падкрэсленне індывідуальнасці, то герой, імем якога ты называеш той ці іншы тэкст, абавязкова павінен быць станоўчым. У Быкава гэта не закладзена. Але пры гэтым гэта фільм Твардоўскага, які дазваляе гэтаму тэксту быць надрукаваным. Ну, што праўда, пасля прыйшла яшчэ беларуская цэнзура там патаптацца. Вельмі вам, шаноўныя слухачы, рэкамендую гэтае выданне ліквідацыі. Там досыць цікава сачыць за думкай цэнзуры, бо гэтыя фрагменты вылучаныя ў тэксце іншым колерам, і проста бачыш, у якіх умовах стваралася беларуская савецкая літаратура, і як гэты інструмент цэнзурны там працаваў, на што зважаў увагу цэнзар. І, уласна, пасля беларуская цэнзура захацела яшчэ дапрацаваць гэты тэкст. Быкаву дастаўся добры рэдактар, ім быў Барыс Саченка, які Быкаву папулярна патлумачыў, адкуль усе прэтэнзіі да гэтага тэксту. Тут трэба разумець, што на гэтым поле гэта партызанская аповесць. Быкаў пачуваўся не вельмі ўпэўнена, бо ён не быў у партызанах, ён не ўяўляў сабе гэтага партызанскага быту, бо ён свой вайсковы досвед атрымліваў у франтавых умовах, ён быў у дзейнай арміі. І, уласна, яму патлумачылі, у чым праблема. А праблема ў тым, што нідзе ў тэксце не згадваецца, што Сотнікаў камуніст. Бо толькі камуніст мае права загінуць за свае перакананні. І Барыс Саченка вельмі хутка ўсе гэтыя прэтэнзіі цэнзуры зняў, калі разгарнуў кніжку і ў першым лепшым моманце ўставіў адно слово. Гэта быў абавязак Сотнікава як чалавека, і ён дапісаў і камуніста. І аказалася, што можна друкаваць гэтую кніжку, што ўсё нармальна, працуе. Ось так, адно слово дапамагло быць надрукаваным. Што я ўвогуле хочу сказаць наконт герояў Быкава? Ты, якія галоўныя ці амаль галоўныя, яны ўсе неверагодна упартыя. Неверагодна у іх абвостранае пачуццё справядлівасці. Яны шукаюць праўду і часта за гэтую праўду гінуць. І вось Сотнікаў нейкім такім здаваўся, а яшчэ ён мне нагадваў паэта. І для мяне гэта такі дысананс быў, што вось для Сотнікава ёсць толькі чорнае і толькі белае. Ну, у мяне ёсць гэтаму тлумачэнне. Мне здаецца, што Быкаў вельмі паслядоўна гэтых герояў сваіх двух, Рыбака і Сотнікава, праводзіць праз адно і тое ж выпрабаванне па сутнасці. І на пачатку здаецца, што станоўчы герой у гэтым тэксце Рыбак. Ён мацнейшы, ён ведае, куды ісці, ён па сутнасці кіруе гэтай аперацыяй. Сотнікаў хворы, не проста хворы, ён кашляе, то бок вось ва ўсім гэтым ён яшчэ выдае гукі і ўсіх ставяць пад небяспеку. Ён праблема. І вось гэтае пашырэнне прасторы аповеду праз сны, праз нейкія ўспаміны нам дае зразумець розніцу гэтых герояў, якія ў адным і тым жа 26-гадовым узросце ў выніку выходзяць на гэтае заданне. Коля Рыбак. Вот цікава, да, што ў Рыбака ёсць імя, а ў Сотнікава няма. І то пытанне да таго, хто галоўны герой у гэтым тэксце. Сялян. Ён там з 2-3-5 класамі адукацыі, але тым не менш, ён чалавек не апрацаваны савецкай улады. Ён чалавек, які застаўся пры сваіх прыроджаных нейкіх каштоўнасцях супольнасці на пачатку. Ёсць там гэтая важная сцэна, калі яны прыходзяць у вёску і заходзяць да старасты, якога трэба забіць, бо ён супрацоўнічае з немцамі. І Сотнікаў гатовы гэта зрабіць, бо для яго ён 100% вораг, а для Рыбака не, бо калі ён выводзіць яго ў хлеў, яго сустракаюць гэтыя пахі хлеву, і ён узгадвае, як ён там з бацькамі рэзаў гэтую авечку там да святаў.
гэта пераважвае нейкія ідэалагічныя ўстаноўкі, тое, што перад табой вораг, то бок у ім нейкае чалавечае перамагае. Сотнікаў выхоўваўся ў абсалютна іншых умовах. Першае, ён чалавек з адукацыяй, то бок кантакту ідэалагічнага з уладай і, адпаведна, гэтай шліфоўкі ідэалагічнай у яго нашмат больш затое ён выхоўваўся ў сям'і героя грамадзянскай вайны, вельмі жорсткага, які яму вось гэтыя ўяўленні пра чорнае-белае, пра справядлівасць і гэтак далей ён яму даводзіць. І, уласна, у гэтым плане мне здаецца, што Сотнікаў значна больш чырвоны чалавек, чым Рыбак, менавіта праз тое, што ён чалавек больш апрацаваны сістэмай. Так, я таксама заўважыла у моманце, калі яны прыйшлі да старасты, як паводзіўся Рыбак і як паводзіўся Сотнікаў, што ён быў гатовы ўжо забіць гэтага Пётру. І у той момант я такая думаю, ну, Рыбак малайчына, яго не забіў. Всё ж такі там чалавек нават не сам высунуўся на гэтую пасаду. Ён там тлумачыў, што вось паставілі б іншага вельмі злога грамілу, які б там мурыжыў ўсё гэта сяло. І такая была нявыкрутка. І зноў жа вось гэтая шэрая, да? То бок ён пайшоў старастам да немцаў. Але які яго быў намер? У яго быў добры намер, каб зрабіць лепш для ўсіх. Не знаю, ці пачуў гэта Рыбак, ці ўсё ж такі тое, што ты кажаш пра сялянскія ўспаміны пераважыла, і таму Рыбак яго не забіў. Але ў той момант думаю, ну, Сотнікаў, ты такі злыдзень. Там такая забаўная сцэна, калі яны прыходзяць у гэтую хату, і стараста Пётра сядзіць, і перад ім кніга, і гэтай кнігай вельмі дзіўна, да, у тэксце 70-го года выступае Біблія. І Рыбак побач з гэтай Бібліяй паводзіцца як гопнік, да? Такі типа, о, кніга, о, прикольна. Але пры гэтым да нейкага моманту ён кіруецца біблейскімі прынцыпамі ў сваіх паводзінах. Тое, што з ім адбываецца у выніку, нам паказвае, наколькі мы самі сябе не ведаем. Ведаеш што? Я увогуле, прачытаўшы запар тэксты Быкова, вось «Тры жураўліны крык», «Знак бяды» і Сотнікаў, у мяне ўзнікла пытанне, як увогуле цэнзары прапусцілі ўсе гэтыя адсылкі да рэлігіі, веры. Іх, канешне, не шмат, але вось гэта кніга, Біблія, яму дазволілі так надрукаваць. Хаця гэта ж ўсё яшчэ Савецкі Саюз, ўсё яшчэ атэізм і забарона там рэлігіі, Бога і ўсё такога. Там тая ж у знаку бяды Галгофа, ці тое, што Пятрок там нейкі момант пачаў хрысціцца, маліцца, калі вось пачалась у іх заварушка хутары. Яшчэ нейкія такія моманты. Я такая думаю, ну вот ці цэнзар не дагледзеў, ці як яны дамаўляліся пра гэта. Ну, там былі такія палавінчатыя меры, таму што з аднаго боку ўзнікае Біблія, з іншага боку мы бачым па вось выданні пад назвай «Ліквідацыя», як працавала цэнзура, бо вось у гэтую апошнюю ноч, калі Быкаў збірае гэтых сваіх смяротнікаў у адну прастору, ёсць у яго гэтая 5, якія сядзяць у гэтай камеры, Дзёмчыка, якая плача, бо ёй шкада, што загінуць яе дзеці, яна нікому не патрэбная. Гэта кранальны абсалютна вобраз Басі, як габрэйскай дзяўчынкі, якая павінна ў свае 13 памерці проста праз тое, што яна габрэйская дзяўчынка гэтага старасты, які не выдае партызанаў, хаця мусіў гэта зрабіць. І вось акурат Сотнікава і Рыбака Быкаў гэтую ноч і паводзіны герояў нам тлумачыць праз сны. Там ёсць такі сон успамін Рыбака пра яго дзяцінства і пра той учынак, якім ён у дзяцінстве вельмі ганарыўся, калі ён выратаваў сваю сястру і падставіў плячо пад воз, які вось-вось мусіў зваліцца, і тады было вельмі кепска. І з Рыбаком усё тут зразумела нібыта. А далей мы бачым, чытаем гэты дзіўны сон Сотнікава пра маузер, які ён выкідае ў агонь, і дзіўную гэтую фразу «і быў агонь, і была вышэйшая справядлівасць на зямлі», становіцца абсалютна незразумела, што адбываецца, да, у гэтым сне. Але калі чытаеш поўны варыянт, аказваецца, што Сотнікаў непрост. Ён, канешне, сын героя грамадзянскай вайны, але пры гэтым ён яшчэ унук праваслаўнага святара, і гэта Біблія, якая тут гучыць у гэтым сне, гэта Біблія, якая ляжала там у мамы на камодзе. І гэта знікае з тэксту. Вельмі цікавая гісторыя
гісторыя экранізацыі гэтай кнігі. Мне здаецца, што гэта самая ўдалая быкаўская экранізацыя, зробленая Ларісай Шапіцкай. І было некалькі падходаў да гэтага тэксту, і ў Быкава быў вельмі балючы досвед такіх экранізацый. Ён гэта абсалютна не верыў, пакуль не з'явілася Ларіса Шапіцка. У яе у першым варыянце назва фільма гучала як «Вознесение». І гэтае «Вознесение» і апошнія сцэны гэтага фільма, яны наўпрост гісторыю Сотнікава і Рыбака дазваляюць нам убачыць як гісторыю біблейскую, як гісторыю у тым кантэксце, як гісторыю Хрыста і Іуды, але там ёсць і наслаенне гісторыі Каіна і Авеля, бо апошняя фраза, якую Сотнікаў чуе ў жыцці ад Рыбака, які мусіць зараз даказаць сваю лаяльнасць і выбіць у яго з-пад ног гэты цурбанчык, гэта «даруй, брат». І ён да яго так звяртаецца «даруй, брат». І здавалася б, Сотнікаў зараз можа пакараць Рыбака на ўсё жыццё, дазволіўшы Рыбаку сябе забіць, але ён сам адштурхоўвае гэты цурбанчык. І тут мы бачым, як мяняецца герой, як адбываецца яго эвалюцыя, як чалавек са свету чорна-белага, дзе ўсё было ідэалагічна выверана, за вось гэтую ноч прыходзіць да таго, што нельга так з людзьмі, што тут неадназначна, што нельга караць Рыбака больш, чым ён сам сябе пакарае. Але і ёсць гэтая «даруй, брат». І гэта не дазволілі зрабіць. У выніку гэты фільм выйшаў пад назвай «Восхождение», але пры гэтым метафора вось гэтая біблейская узыходжання на Галгофу, яна засталася, і нейкімі такімі фрагментамі ў савецкай культуры яна ўсё-таки прысутнічала. Ведаеш, я зараз подумала, што, можа быць, Быкаў нездарма выбраў прозвішча Рыбак, бо як бы рыба — гэта ж сімвал хрысціянства таксама. Конечно, тут уже канспіралагічныя тэорыі вам расказваю, але просто калі мы завярнулі ўжо на гэтую сцежку, можа быць, таксама штосьці ў гэтым ёсць з рыбай. Просто цікава мы не будзем сёння пра гэта размаўляць, але просто цікава падумаць пра быкаўскія тэксты праз прызму прыпавесцівасці. Што гэта прыпавесці, якія ён прыйдзе у фінале свайго жыцця да наўпрост пісання прыпавесцяў. Апошнія кнігі «Паязджанне», яны менавіта будуць у гэтым жанры напісаныя. Але і гэта пачалося раней. Прыпавесць прадугледжвае іншасказанне і шматузроўневасць інтэрпрэтацыі. У залежнасці ад таго, хапае табе адукацыі гэта ўбачыць ці не. Можа быць, тут пытанне проста да адукаванасці савецкіх цэнзараў у тым ліку. Мне яшчэ ў Сотнікаве спадабалася адна фраза, і яна гучыць так: адзіная рэальная каштоўнасць у чалавека на свеце — яго жыццё. Тут важна, якую эвалюцыю праходзіць Сотнікаў у кантэксце таго, пра што ты гаварыла, таму што на пачатку гэтага тэксту у Сотнікава ёсць гэтая установка, што найвышэйшым момантам чалавечага жыцця, пікам, які пра нас гаворыць, тым, што нас вызначае, ёсць наша смерць. Ён для яго надзвычай важна памерці героя. Але пры гэтым ён хоча, каб яго імя засталося. Там ёсць гэты момант, дзе Быкаў апісвае яго страхі. І адным з такіх страхаў была брацкая магіла, бо там няма імя. І ты раствараешься, цябе нібыта не было, але для яго вось гэтая смерць ёсць пікам. А пасля што адбываецца, калі яго паранілі ў нагу? І Рыбак па яго вярнуўся, бо там ёсць увесь час, калі Рыбак дапамагае. Это ён з шыі здымае гэты ручнік і дае Сотнікаву, каб той захутаўся і там не кашляў. Ён па яго вяртаецца, ён герой, да? А пасля гэты герой яго прыцягвае на могілкі, на вясковыя могілкі зімой. І пакідае там, і Сотнікаў бачыць, што значыць смерць. Вот гэтыя разваленыя там гэтыя крыжы, і мяняецца яго ўяўленне пра каштоўнасці, бо адзіная каштоўнасць, якая ёсць у цябе, гэта жыццё. І вот тады страшна пачынае хацецца жыць, але тебе ўжо лёс ставіць пад іншы выбар. Такога экзістэнцыялізма вельмі шмат у Быкава, і тое, пра што ты казала яшчэ раней, пра замкнёную прастору, пра вельмі сціснуты час, і калі героі застаюцца сам-насам у чаканні смерці, у чаканні выбара, яны вельмі эмацыйныя, вельмі ўплываюць. Я гэта, канешне, чытала і проста заганялася.
Але гэта вельмі эмацыйна на мяне паўплывала, вось гэтыя роздумы, гэтыя апісанні. І я думаю, гэта так атрымалася ў яго добра, у тым ліку з-за таго, што ён сам праз гэта прайшоў, можна сказаць, але выжыў. Прычым экзістэнцыялізм Быкова, дыягназаваны намі толькі што, гэта не нешта прышчэпленае літаратуры наўмысна. Это не тое, што Быкаў сидзеў у сваёй гародні ў крэсле і думаў, што как бы мне ашчаслівіць беларускую літаратуру. Пачытаю, што там ёсць на захадзе. Ах ты мой мілы Сартр, зраблю нешта такое па-беларуску. Гэта абсалютна такая тыпалагічная гісторыя пакалення. І па сутнасці ён са свайго жыцця выносіць гэтую гісторыю і знаходзіць ёй пацверджанне там у тэкстах Камю, допустим. Альбо калі там ён трапляе за мяжу ў Італію, апынаецца на з'ездзе пісьменнікаў свету і назірае за Сартрам, які з трыбуны чытае даклад пра тое, што экзістэнцыялізм гэта гуманізм. Але для яго гэта гісторыя, якая пачалася нашмат раней, і ён да ўсіх гэтых перыпетый прыходзіць сам праз свой досвед і праз досвед, не ведаю, Максіма Гарэцкага. Я яшчэ заўважыла, што Быкаў у кожным сваім творы спрабуе раскласці падзеі, учынкі, дзеянні герояў вось як некае даміно, каб зразумець, хто вінават. І гэта гучыць з вуснаў герояў ці ў іх думках вельмі часта. Пра тое, вось, калі б не тое, каб гэты Сотнікаў там са мной не пайшоў, каб ён пайшоў, але ён не быў хворы, каб яшчэ штосьці там. І ён быццам бы спрабуе зразумець, прынамсі, гэты ланцужок з даміно, які ў пэўны момант проста адна гэтая фішачка падае і руйнуе ўвесь ланцужок всіх астатніх даміношак. Ён спрабуе вызначыць прычыну, чаму упала гэта першая даміношка. І, канешне, нельга гэтага зрабіць людзям, чалавеку з нашым розумам, нашымі эмоцыямі і нават, проста чалавеку, які жыве на зямлі. Але гэтыя спробы заўжды дакапацца да нейкай сутнасці, чаму ўсё так, яны мне знаёмыя. Мне здаецца, што ў знаку бяды ён акурат дакопваецца, чаму ўсё так. Гэта з тых тэкстаў, якія мы сёння абмяркоўваем, гэта самы спелы такі тэкст, самы позні. Гэта Быкаў ужо мінскага часу, ён ужо перабраўся бліжэй да ўсіх літаратурных падзей. Гэта тэкст ужо такі перабудоўны, які, як я ўжо раней зазначала, нам сігналізуе пра гэты паварот да нацыянальнага. І, уласна, зноў жа такі тэкст гісторыясоўскі. Бо услед за чорным, услед за пошукамі будучыні Быкаў нам выпісвае гэтае кола гістарычнае, у якім знаходзяцца беларусы, бо зноў жа гэта твор пабудаваны ў цыклічным часе. Па прынцыпе, калі ты не зразумеў з першага разу, то давай паўторым яшчэ раз. І ён нам тлумачыць, чаму, у які момант беларусы апынуліся ў гэтым зачараваным коле гісторыі. Праз тое, як ён кампазіцыйна будуе гэты тэкст. Так, ён пачынае з таго, што ёсць гэтыя ліпкі і стаіць гэтая разбураная сядзіба, дом, і пасля... Ты ведаеш всё, чым скончыцца. Так. Ён пачынае як чорны ў млечным шляху, з постапакаліпсісу. Вот, все знішчана. Кампазіцыя. Час і людзі не шмат, чаго пакінулі ад колішняй хутарской сядзібы. І гэтаму разбурэнню можа супрацьстаяць толькі адно. Ён там гэта называе, вось гэтую цярплівую, негаваркую чалавечую памяць. Што мы, памятаючы гэта, асэнсоўваючы гэта, прыняўшы гэты досвед, можам гэта пераадолець. Просто праблема наша ў тым, што мы робім выгляд, што з намі гэтага не было. Гэта все настолькі страшна, што лепш это наступным пакаленням в прыленце перадаць, чымся з гэтым усім разбірацца. І, уласна, знак бяды пачынаецца з праспекцыі. Мы з будучыні на ўсё гэта глядзім. І калі не прапускаць, вот звычайна дзеці там прагортваюць, а што так курсівам непанятна, што не буду чытаць, то абсалютна мяняецца ўспрыманне гэтага тэксту, бо ты ведаеш, чым скончыцца. Там згадваюцца дзеці. Праўда, увесь час і Пятрока Сцепаніда думаюць пра сваіх дзяцей. І тое, як мы бачым праз некалькі дзесяцігоддзяў гэтую сядзібу, нам можа падказаць, што няма дзяцей, што ніхто не вярнуўся, што гэта такі тупіковы шлях. А што гэты дом знішчаны назаўжды.
Ён вельмі цікава будуецца кампазіцыйна, бо ў гэтым тэксце 4 часавыя пласты. І разуменне таго, што ў гэтым тэксце адбываецца, магчымае, калі хаця б трошкі арыентуешся ў беларускай гісторыі 20-го стагоддзя. Стартуем мы там з верасня 41-го года і з часоў, пра якія не прынята гаварыць, бо гэта часы акупацыі і прызнання таго, што Беларусь пад гэтай акупацыяй апынулася, і так, там жылі людзі, якія спрабавалі нейкім чынам дажываць сваё жыццё. Пасля праз успаміны розных герояў, бо ён гэтыя ўспаміны дзеліць паміж Петраком і Сцепанідай, мы вяртаемся ў мінулае, заўважыла, якія там часавыя пласты. Куды мы ідём? Для таго, каб зразумець, чаму героі... Героі ў актуальным часе, у гэтым верасні 41-го года, калі жыццё ставіць іх перад выпрабаваннямі, задаюць адно і тое ж пытанне. Чым я вінен? За што? За што гэта са мной адбываецца? І ў выніку ён нам тлумачыць гэтае за што. Не тым, што вы хутаране, і тут прывітанне Максім Гарэцкі. Мірныя людзі, прывітанне Максім Гарэцкі. Гэта проста да таго, як працуе традыцыя, як літоўскі хутарок праз 70 гадоў вяртаецца ў літаратуру ў такім пашыраным, перапрацаваным, пераасэнсаваным выглядзе. Уласна, яны задаюцца гэтым пытаннем і за што? І Быкаў нас вяртае ў мінулае для таго, каб патлумачыць. Што там за час? Раскулачванне. То бок ёсць гісторыя 31-го года і таго, як свае ядуць сваіх, якая тлумачыць, адкуль узяўся Патапка Каландзёнак, што гэта за такі персанаж, і чаму ў 41-м годзе Іван Гуш служыць у паліцыі і гаворыць трасянкай. Там вельмі цікава гэтая. Руская мова выступае як мова ўлады. І ён, калі першы раз прыходзіць на хутар, ён паказвае тое, што ён улада, праз тое, што ён гаворыць трасянкай, і Сцепаніда з ім пераходзіць на трасянку. А пасля эвалюцыянуе і пачынае ўстаўляць ужо нямецкія словы, бо зарыентаваўся, што ўлада памянялася, і цяпер мова ўлады нямецкая. Але пры гэтым ён прыходзіць на хутар з усімі адзнакамі савецкага часу. Заўважыла, што ён апрануты? У скураную куртачку. Ён у куртачцы, у якой хадзілі супрацоўнікі НКВД. Там расстралялі нейкага габрэя, ён зняў гэтую з яго куртачку, бо гэта для яго статусная рэч. Ён там такі таўставаты, да? І яна яму цеснаватая, яму незручна ў гэтай цеснай куртачцы, але пры гэтым это адзнака часу улады. 31 год гэта час, які тлумачыць, адкуль што бярэцца ў 41-м, як выбудоўваецца гэтая сістэма, як масава свае пачынаюць есці сваіх. Там ёсць вельмі такая кранальная сцэна, калі Сцепаніда абураецца тым, што адбываецца, і не разумее, як это все спыніць, а пасля здаецца, што можна некага аднаго з вяскоўцаў прынесці ў гэтую ахвяру будучыні. Яны ўсё гэта робяць дзеля будучыні. Там увесь час гаворка ідзе пра тое, што мы зараз каго-небудзь з'ядзім дзеля будучыні. І тады нам будзе добра, шчасліва, заможна, цудоўна, у дзяцей ўсё будзе і гэтак далей. Гаворыць жанчына, якая не можа пайсці на сход, таму што Пятрок некуды паехаў, у іх адна пара абутку на дваіх, да? Вот она, светлая будучыня, прыйшла. І калі яна абураецца тым, што адбываецца, і думае, што на гэтым спыніцца ўсё, што на гужы спыніцца. Пятрок ёй задае простае пытанне: вось сёння вы з'елі там гужа, а каго вы будзеце есці заўтра? Па каго вы прыйдзеце заўтра? То бок ён разумее, што запускаецца гэты механізм тэрору, што запусціць можна, спыніць немагчыма. І здавалася, проста гэты Пятрок, да? Ён увесь час у гэтым тэксце фігуруе з прыстаўкай «неда». Калі пра яго думае Сцепаніда, вот это архетып беларускага мужчыны, гэты тыпаж, які апісвае нацыянальны характар Быкаў. Ён нам увесь час у 41-м годзе гаворыць пра недалега, неда нешта. І гэта з пазіцыі жанчыны, якая пражыла з ім усё жыццё. Вот это Пятрок, это вот что-то такое. А мне выпісана, дарэчы, цытата, як Пятрок думае пра сваю жонку ў кантэксце іх як бы сумеснага жыцця. Гучыць яна так: Пятрок за доўгае жыццё разам прывык слухаць жонку. Яна была не самая дурная баба, а галоўнае, заўсёды ведала, чаго хацела. Гэта самае каштоўнае ў жанчыне, калі яна ведае, чаго яна хоча. Сцепаніда ведала, чаго яна хацела. Але 31 год не ўсё тлумачыць. І трэба зірнуць далей, і ён капае далей, і мы прыходзім вось у гэтыя часы, з якіх пачынаецца гэтае глобальнае злачынства. Гэта 21 год.
год, калі у нас канчаткова усталёўваецца савецкая ўлада і калі свае пачынаюць зжыраць сваіх. І вот ёсць нашы героі, якія працуюць у пана Яхімоўскага, яны парабкі, ён да іх вельмі добра ставіцца. І тут яны павінны з'есці яго і тое, пра што ты казала, ўзяць гэтую зямлю, з якой шчасця не будзе. То бок яны робяць гэты грэх супраць блізкага, знаёмага гэтага пана Адолі, і з гэтага запускаецца ўвесь гэты гістарычны маятнік. Калі яны паквапіліся на чужое, ён ім пра гэта гаворыць. Чалавек, для якога гэта гісторыя заканчваецца смерцю. Стары, які вешаецца, таму што ён не можа перажыць не тое, што яго забралі гэтую зямлю, а не можа перажыць здрады людзей, побач з якімі ён знаходзіўся. І яны ідуць на гэтую Галгофу для таго, каб гэта выкупіць. Бо ўсе гэтыя біблейскія сімвалы, пакуты, яны тут ёсць. Пакуты ў імя выкуплення граху, і для Быкава гэтым грахом становіцца вот тое, калі ты захацеў. Для будучыні, для дзяцей, бо калі яны бяруць гэтую зямлю, Сцепаніда цяжарная, яна думае пра дзіця, што гэта для дзіцяці гэта ўсё будзе. Яны ідуць на гэты грэх і запускаюць працэс. Вельмі паказальна гэта все відаць у тым, як прасторава Быкаў гэта вырашае. Вот яны ў 41-м годзе жывуць у гэтай дом, які апісвае Быкаў у Яхімоўшчыне. Дарагія слухачы, гэта, каб вы сабе уяўлялі гэтую канструкцыю, калі былі ўвязанцы у хаце, дзе нарадзіўся Янка Купала, вот яна таксама пабудавана. Шляхецкі дом на две часткі, да? То бок істопка з аднаго боку, хата гаспадара з другога боку. Так вот яны жывуць у гаспадарскай частцы, а пасля немцы іх высяляюць, і яны нават чыста прасторова вяртаюцца ў пункт адліку, да? З чаго ўсё пачалося. То бок ён іх не проста думкамі вяртае да гэтай гісторыі, ён вяртае іх вот прасторава, чыста перасяляе іх назад для таго, каб адрэфлексіраваць тое, што адбылося. І ёсць яшчэ адзін часавы прамежак, гэта 37-й год, гэтая гісторыя дзядзька ў Вільні, Пятрок едзе ў Мінск. Гісторыя пра немагчымасць справядлівасці. Бо для Сцепаніды сістэма яе каштоўнасцяў будуецца вакол справядлівасці. Гэта вельмі беларуская штука. У прынцыпе, з гэтага тэксту мы можам вынесці спецыфіку нацыянальнага характару. Вот ён нам апісвае моцных жанчын, якія ўсё цягнуць на сабе. І вот это неда. Это вельмі цікавая гісторыя, бо там няма нідзе Пятра, Пётр камень. Ён увесь час гаворыць пра Петрака. Ён памяншальна ласкальны. Але Быкаў нам тлумачыць, чаму ён Пятрок. Бо гэта чалавек, які прайшоў гэтую эвалюцыю. Ён змагаўся з 21-го года за сваю будучыню. І гэта чалавек, якога жыццё пераехала камбайнам, які стаміўся проста. І цяпер ён дажывае сваё жыццё, яго няма энергіі. Ён не можа супраціўляцца, бо яго паламала. І ён нам апісвае гэтых беларускіх мужчын, па якіх так праехалася гісторыя, што яны разумеюць бескарыснасць проста супраціўлення. І вот ён едзе ў Мінск да Чарвякова, а Чарвякова няма. Ён застрэліўся. І гэты момант вельмі паказальны, бо аказваецца, што ёсць ты, і ніякая ўлада цябе не абароніць, ніякай справядлівасці няма. Ты маленькі чалавечак на гэтым хутары, мусіш вырашаць усе свае праблемы самастойна. Ну так, як хапае ў цябе там каштоўнасцяў, розуму, клёку і гэтак далей. Увогуле, знак бяды — гэта твор з такой колькасцю канцэнтраванай жэсці. Я вось чытаю, перагортваю гэтыя старонкі і думаю пра тое, што няўжо Быкаў вынес там з вайны, са свайго жыцця ўсе гэтыя гісторыі. Ён настолькі іх падрабязна і рэалістычна апісвае, і вось ён памяшчае іх у адзін тэкст. Ці ён гэта прыдумаў? Ну, як увогуле вот всё гэта змясцілася ў адзін тэкст, і ўсё гэта, калі яно было, напрыклад, насамрэч перажывалі людзі. Ну, гэта такая жэсць, такая проста... У гэтым тэксце квінтэсэнцыя беларускай гісторыі 20-го стагоддзя. Для мяне гэта адзін з ключавых тэкстаў беларускай літаратуры. Хочаш зразумець беларуса, прачытай «Новую зямлю» і «Знак бяды». Бо там вельмі многа беларускай ментальнасці. Вот мы такія хутарані, вот ёсць гэты кавалачак зямлі, і дзеля гэтай зямлі можна пайсці на злачынства. І гэтую зямлю трэба захаваць, бо яны пачынаюць, калі увесь гэты тэкст пачынаецца з таго, што хутар аднаўляе сувязь са знешнім светам. Там ёсць гэты сімвал моста,
які Сцепаніда ў выніку хоча знішчыць, разарваць гэтую сувязь, каб усё стала як яно было да гэтага. Бо здаецца, што вот калі не будзе гэтага моста, то можна будзе ізалявацца. Беларуская мара такая, да? Вот пабудаваць гэты плотик вакол сваёй зямлі і там унутры калупацца у сваёй гаспадарцы, бо ў цябе там ёсць парсючок, бабоўка гэта якая, там скубла гэтую траву, пара курачак, і табе нібыта і нармалёва. Всё, вайна цябе абышла, яно цябе не пераймае. І Быкаў нам паказвае, як эвалюцыянуюць яго героі. Бо на пачатку, калі ўзнікае гэтая пагроза, яны ўсё дзеля будучыні спрабуюць схаваць парсючка, адвесці карову, там Сцепаніда гэтыя сукенкі для дачкі хавае. А пасля мы бачым іх у экзістэнцыйнай сітуацыі, калі яны гэта ўсё знішчаюць. Як у чорнага зноў жа у млечным шляху Сцепаніда сваімі рукамі знішчае гэты космас, бо толькі так это все можна спыніць. Прычым парадаксальна робіць гэта пры дапамозе газы, якую прынёс гэты няшчасны Пятрок. Это адзінае, што ён з часоў марадзёрства пачатку вайны вынес і ганарыўся гэтай газай, вот як яна там спатрэбілася на выхадзе. Але яны паступова прыходзяць да таго, што яны знішчаюць гэты свет. Да вельмі такой важнай эвалюцыі, бо на пачатку Быкаў нам паказвае две стратэгіі паводзінаў чалавека вот у гэтым жаху, ва ўсім в этой жэсці, якую ты апісваеш. Ёсць стратэгія Петрака, чым ён кіруецца. Сядзіць ціха, не высоўвацца, Замры. да, перачакаць, можа, неяк аб мяне. Замры, ён думае, мяне это не тычыцца. Я ж не камуніст, я ж не габрэй нейкі ў мястэчку. Я ж просто наш звычайны калхознік, все нормально, да? Я вот магу растварыцца, прикінуцца лісцікам і перачакаць, як нявада. Але на выхадзе мы бачым, што пастаноўка яго экзістэнцыйную сітуацыю раз за разам, калі ў яго страляюць, прыводзіць да бунту, бо Пятрок знікае з гэтага тэксту праз бунт. Праз тое, што я не буду, ён як маленькі, там бунтуе супраць гужа, які яму родны. Ён радня па дзеду той, хто вядзе яго на шыбеніцу. І ведаеш, ён прыходзіць да такой думкі, мне тут цытата запісана: «Хай лепш заб'юць проста так, без дай прычыны, хоць бы за тое, што ён чалавек». Але ён прыходзіць да таго, да ўсведамлення прыняцця сябе чалавекам. Я чалавек, і я не магу сабе дазволіць, вот, каб да мяне ставіліся як да жывёліны. З іншага боку ёсць Сцепаніда з яе бунтам, яна ўвесь час там бунтуе з гэтай вінтоўкай, з каровай, з усім на свеце. І гэта бунт таксама стратэгія, якая не працуе. Ён ні на што, ні да чого не ратуе. Больш за тое ёсць у гэтым тэксце і адзін вельмі важны сімвал, які шмат што ў ім тлумачыць. Гэта вобраз гэтага пастушка, да? Дзіцяці Янкі. Это не мае будучыня. І гэта будучыня, якая знямела ад страху. Бо ён становіцца нямым, калі яго брат на яго вачах страляецца, бо ў нейкі момант ён выбраў мы і дзяржаву, а не дзяўчыну, якую ён кахаў. А ў выніку гэта не проста не мае будучыня, а забітая будучыня. Калі паглядзець на сістэму герояў знаку бяды, вот я просто на дошцы іх малявала для дзяцей, і мы іх выкрэслівалі. На выхадзе застаюцца толькі свае чужыя. Застаецца ў жывых гуш, застаецца каландзёнак і застаецца недасека, да? Самы такі наівняк, который, мне ж дзяцей корміць, поэтому я адных заберу, сваім дзецям прынесу. Вот бочыкі ім здабыў з габрэйскіх дзяцей забітых. Нормально, можна жыць, такая святая прастата. Дарэчы, вось якраз такі Пятрок у гэтым творы разважае шмат пра тое, чаму так сталася і чаму паліцаі пайшлі ў паліцаі, чаму яны так робяць, яны ж свае. То бок ён быццам бы можа зразумець фашыстаў, што вось яны там ворагі прыйшлі на чужую зямлю, рабаваць, нішчыць, забраць сабе, але вось ён ніяк не можа зразумець паліцаю. Там кажа пра як гэта свае сваіх жа. Ну, гэта асноўная задача літаратуры на той момант і ў гэтым каштоўнасць гэтага тэксту, бо гэта тэкст пра анкалагічнае захворванне, пра бунт сваіх клетак, які забівае нацыю. І для нас прынцыпова важным было вызначыцца, у які момант гэта пачалося, з чаго гэта пачалося, як так атрымалася, што быў нармальны гэты хлопец, ну так, жорсткаваты гэты гуш, а у выніку вот такая пачвара вырастае. А пачвару гэтую вырошчвае дзяржава. Як дзяржава вырошчвае селькора, каландзёнка, калі пачынае заахвочваць даносы. Да, вось сидзеў ты, такі пераростак,
нічога ў цябе не было ў сельсавеце і слухаў усё вакол, а пасля хопа, і ў цябе ўжо бочкі з'явіліся снятыя на вяскоўца, і нармальна, аказваецца, жыць, але пачвару гэтую стварае дзяржава, якая паказвае, што такія адносіны магчымыя і ўхваляе іх. Ці ўзяў хтосьці з сучасных пісьменнікаў сабе штосьці ад Быкава, як ты думаеш? Здавалася б, што быкаўскі час скончыўся разам з там ваеннай літаратурай, з тым, як сюды прыйшоў постмадэрнізм, і ўсе сталі іранізаваць і смяяцца з нагоды сваіх траўмаў, а не займацца вот этим ускрываннем гнойнікоў. Але мне здаецца, што нас просто гісторыя паставіла перад такімі умовамі, што быкаўская творчасць, я не магу сказаць традыцыя. Это забаўная гісторыя, што Быкаў найпапулярнейшы пісьменнік, самы прызнаны пісьменнік Беларусі. Дастаткова на Ютубе знайсці фільм пра пахаванне Быкава для таго, каб зразумець, што такое народны пісьменнік Беларусі. Бо гэта, я была на гэтым пахаванні, гэта адзін з самых яркіх успамінаў майго жыцця, адно з самых яркіх уражанняў майго жыцця, бо мне здавалася, што беларусы не чытаюць беларускую літаратуру, але гэта быў такі акт любові у дачыненні да свайго пісьменніка і такі акт прызнання, якому хацелася, каб ён яго ўбачыў, будучы жывым. Але не нарадзілася традыцыя. Вот Караткевіч, гэта адзінокі камар у моры, нарадзіў традыцыю аб быкаўне. А цяпер мы бачым, як гэтая традыцыя нараджаецца, і нараджаецца дзякуючы Еве Вежнавец, мне здаецца, па што ідзеш воўча, вот оно. У свой час імя Васіля Быкава адыграла вельмі важную ролю ў адкрыцці і апублічванні гісторыі пра курапаты, бо калі ў 88 годзе быў надрукаваны гэты артыкул «Курапаты. Дарога смерці», і надрукаваў яго рэдактар газеты «Літаратура і мастацтва» Анатоль Вярцінскі, то асобай, якой прыкрылі гэту всю дыверсію ідэалагічную, быў Васіль Быкаў, які напісаў прадмову да гэтага артыкула. І, уласна, з адкрыцця курапатаў вельмі важныя нацыянальныя працэсы ў нашай гісторыі запусціліся, але калі мы паглядзім на стаўленне да гэтага месца, то што аказваецца, што нельга адмаўляць, што ў курапатах забівалі людзі. Але мы не можам прызнаць, што там забівалі сваіх, і адсюль узнікае гэтая дзіўная легенда пра немцаў, якія расстрэльвалі ў курапатах. То бок вот наша стаўленне да нашай гістарычнай траўмы. Калі прыходзяць чужынцы і знішчаюць наш дом, ок, мы можам паставіць помнік, прызнаць гэта, аплакаць сваіх ахвяр, святкаваць дзень перамогі і гэтак далей. Але калі прыходзіць свой і знішчае твой дом, мы будзем пра гэта маўчаць. Бо это не укладаецца ў нашу карціну свету, это немагчыма асэнсаваць. Пра гэта немагчыма казаць, і таму пра гэта лепш забыцца, альбо знайсці чужынца, на якога скінуць гэтую правіну. І шмат у чым тэкст Быкава акурат пра віну і пра прызнанне віны. Бо па сутнасці Сотнікаў прызнае сваю віну, калі ён адштурхоўвае гэтую калодку ад сябе. Ён гэтым самым прызнае сваю віну перад рыбаком, якога ён прывёў у гэтае месца і прымусіў перажываць гэты досвед, паставіў яго ў гэтыя умовы. І вот гэтая праца з віной вельмі такая псіхатэрапеўтычная. Яна самая каштоўная, што Быкаў зрабіў для беларускай літаратуры. Быкаў шмат разважае ў творы пра тое, што зло нараджае зло і гвалт нараджае гвалт. І дзесьці напрыканцы там ёсць такая цытата, што на ягоную думку, укладзена, канешне, там у думкі герояў, павінна спыніць гэта зло. Я зараз зачытаю. Зло лічыцца толькі сілай і баіцца адно толькі кары. Толькі непазбежнасць адплаты можа прыцішыць драпежны ягоны нораў, прымусіць задумацца. Што ты думаеш наконт гэтага? І так і не. Бо што пакідае нам Быкаў у фінале знаку бяды? Бомбу на ўзроўку, якая чакае свае пары, і гэта бомба вось гэтых крыўдаў, гэта бомба той траўмы, якая была атрыманая, і траўма, якая не была адпрацаваная і прагавораная. Пра гэта нельга гаварыць. Нельга згадваць рэпрэсаваных, нельга згадваць зніклых. Вот у мяне у 37-м годзе знік прадзед.
пра якога ў сям'і не згадвалі, не было прынята. Ён чалавек, які растварыўся ў стратасферы, да? Пра яго, яго дзеці пра яго не гаварылі. І ёсць вось гэтая віна і вялікі страх, бо знак бяды — гэта кніга пра страх. Тут розныя нюансы, розныя адценні страху апісаныя. Ён узнікае гэты страх з моманту, калі прыбягае Янка, і вот ён, гэты мост. І то далей толькі нарастае. І ёсць гэты страх перад дзяржавай, якая цябе рэпрэсуе, а не дапаможа табе, да? Перад суседзямі, таму што яны цябе знішчаць і забяруць твае адзіныя боцікі, і няма ў гэтым свеце ніякай справядлівасці. Перад усім на свеце, перад гэтым усім сусветам, бо сусвет ім не спрыяе, да? Выходзяць яны на гэтае сваё доўгачаканае поле, а тут мёртвы жаўрук, і неўраджай, і ўсё на свеце, ўсё супраць цябе. Ёсць страх, віна, і няма вельмі простай рэчы, якая магла б спыніць гэтую бомбу, што чакае сваёй пары. І гэта рэч, якую не піша Быкаў, але якую за яго дапісвае ў экранізацыі знаку бяды рэжысёр Міхаіл Пташук. Там ёсць жахлівая гэтая сцэна дома, які гарыць, і голас Сцепаніды з гэтага полымя, і гэты голас просіць прабачэння. Тое, чаго няма ў Быкава. Але шлях да прымірэння, ён магчымы праз тое, што ты прызнаеш віну. Пытанне, што гэтай віны ніхто ні за кім у 20 стагоддзі не прызнаў. Нібыта немцы вінаватыя у тым, што з намі адбылося, але няма прызнання таго, што і з намі было нешта не так, што і мы накасячылі. Мы зайшлі на наступнае кола. Быкаў апісваў цыклічны час, гісторыю, якой ўсё паўтараецца, менавіта праз тое, што няма даравання, усведамлення, не зроблены ніякія высновы з таго, што з намі адбылося, і вот бомба-то ўзарвалася, ўсё нармальна. Дачакалася сваёй пары.